У супрацоўнікаў гомельскай гарадской станцыі хуткай медыцынскай дапамогі працы заўсёды хапае. Летам за суткі ў дыспетчарскую службу паступае ад 500 до 700 выклікаў. Зімой і ў эпідэм-сезон гэтая лічба ўзрастае ў разы. Тут кругласутачна гатовы аказаць хуткую неадкладную медыцынскую дапамогу дзіцячаму і дарослому насельніцтву Гомеля і района. Пры такім напружаным рэжыме дапамога з боку медыцынскіх атрадаў ніколі не лішняя. Большой конкурс на занятие этих мест в этих отрядах. Всего сейчас задействовано в трех отрядах 30 человек, получается по 10 человек в каждом. Сейчас-то попроще, конечно, ребятам, когда у них нет ни учебы, и уже практика закончилась, но вот в учебное время им это дается немножко сложнее, но это их не останавливает. На Гомельшчыне медыцынскія атрады Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі з'явіліся першымі ў рэспубліцы. Зараз яны аб'ядноўваюць студэнтаў Гомельскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Дарэчы, сустракаюцца сярод іх і рабяты з досыць багатым практычным вопытам за плячыма. Паскольку я вначале учился на медсестру, этого показалось мало, потом доучился на фельдшера, и теперь вот доучусь на врача. Мне тут очень понравился, великолепный коллектив, отличные условия труда. Это не просто способ зарабатывания денег, это, я считаю, способ устраивания своей жизни в дальнейшем. У вольны час вопытныя калегі праводзяць для студэнтаў наглядныя заняткі і майстар-класы. Іх знаёмяць з абсталяваннем і працэдурамі, якія ім спатрэбяцца ў будучай прафесіі. Начынаюць, як правіла, з болей простых маніпуляцый, сняцця электракардыяграм, налажэння различнага рода павязак. Далі ўже могуць праводзіць на должнасці фельдшера внутрімышачныя ін'екцыі, внутрівенныя ін'екцыі, пастановкі катэтараў различнага рода. Самы малады з трох медыцынскіх атрадаў – урачы «Некст». Студэнты, якія ў яго ўваходзяць, задзейнічаны ў якасці медсясцёр у розных аддзяленнях Гомельскай абласной клінічнай бальніцы. Яны вымераюць пацыентам артэрыяльны ціск, раздаюць таблеткі, а таксама выконваюць шэраг іншых абавязкаў. Гэтыя рабяты, як і многія іншыя, што працуюць у медыцынскіх атрадах БРСМ, прытрымліваюцца меркавання – матэрыяльны аспект у падобнай справе не самае галоўнае, куды важней магчымасць павысіць узровень сваіх практычных навыкаў і набрацца вопыту ў кваліфікаваных калег. Коллегами вообще работать интереснее гораздо. Они подскажут, всегда помогут. И каждый час, каждый день с ними проведя здесь, я поняла, что это действительно большой опыт именно в медицине. Первые медицинские отряды БРСМ на Гомельщине начали працавать год тому. Практика показала, зараз яны вельми запатрабаваны, як сярод студентов, так и медустанов, якія прымаюць на подмогу гэтую молодую гвардию. В опыт гамельчан, дарэчы, уже узяли на узброение у Витебску. Вероника Ворошилина, Александр Александронец, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».